bowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym chwalę Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże Ojcze, Ty zesłałeś na świat Twojego Syna Słowa Prawdy i Ducha Uświęciciela, aby objawić ludziom tajemnicę Bożego życia. Spraw, abyśmy wyznając prawdziwą wiarę uznawali wieczną chwałę Trójcy i uwielbiali jedność osób Bożych w potędze ich działania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Читання книги Зыходу. У тыя дні Маісей, устаўшы з самай раніцы, узышоў на гару Сінай, як загадаў яму пан, і ўзяў у рукі свае дзве каменныя табліцы, і сышоў пан у воблаку, і стаў там паблізу яго, і абвясціў імя пана. І прыйшоў пан перад ім і ўсклікнуў: «Пан, пан Бог, міласэрны і літасцівы, доўгацярплівы і шматміласцівы і праўдзівы». Маісей адразу ўпаў на зямлю і пакланіўся Богу і сказаў: «Калі я знайшоў падабанне ў вачах Тваіх, пане, то няхай пройдзе пан сярод нас, бо народ гэты цвёрдага карку, даруй беззаконні нашыя і грахі нашыя і зрабі нас спадчынай Тваёй». Гэта Слова Божае. Дякуємо. Хвалебный естесь, векуистый Боже, хвалебный естесь, векуистый Боже, благословенный естесь, Пане Боже наших Ojców, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławione jest imię Twoje, pełne chwały i świętości. Uwielbione i wywyższone na wieki. Chwalebny jesteś, wiekuisty Boże. Błogosławiony jesteś z przybytku Twojej świętej chwały. Uwielbiony i przesławny na wieki. Uwielbiony jesteś na tronie swojego królestwa. Uwielbiony i przesławny na wieki. Chwalebny jesteś, wiekuisty Boże. Błogosławiony jesteś Ty, co spoglądasz w otchłanie, który zasiadasz na cherubach, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławiony jesteś na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Chwała
Чытанне другога паслання святого апостола Паўла да карынцянаў. Браты, радуйцеся, будьце дасканалымі, суцяшайцеся, будьце аднадумцамі, жывіце ў спакоі, і Бог любові і міру будзе з вамі. Вітайце адзін аднаго святым пацалункам. Вітаюць вас усе святыя. Ласка Пана Езуса Христа і любоў Бога і єднасць Духа Святога з усімі вамі. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, Bogu, który jest, który był i który przychodzi. Alleluja, alleluja. Pan z wami. Z Duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Bo tak polubił Bóg świat, że oddał Syna swojego jedynorodznego, kab każdy, kto wierzyć u Jego, nie zaginął, ale miał życie wieczne. Bo nie posłał Bóg Syna swojego u świat, kab sudzić świat, ale kab świat był zbawlony przez Jego. Kto wierzyć u Jego, nie będzie osudzony, a kto nie wierzyć, той już osudzony. Тому что не поверил у імя одинародного Сына Божага. Гэта слово Пана. Дорогие браты и сестры, у литургии Костела сегодня разважаем над одной из найважнейших правдаў нашей веры. Адначасова одной з найцяжэйшых для разумення праўдаў пра Бога у адзінай Тройцы – Айца, Сына і Духа Святога. За шматвекавую гісторыю хрысціянства шмат людзей, вучоных, шмат святых, шмат чаго сказалі, напісалі пра Найсвяцейшую Тройцу. Аднак гэта па-ранейшаму тэма, якую мы не можам да канца зразумець. І сёння хацелася падзяліцца думкамі, якія прыйшлі падчас падрыхтоўкі да мяне. Па-першае, чым з'яўляецца Троіца? Троіца – гэта прыклад сапраўднай любові. Любові, якая не ведае карысці, а заўсёды ахвярна дапамагае нам, слабым і грэшным людзям. Бог адкрываецца чалавеку як любячы Айцец, Стварыцель, як збаўца Сын Божы, Бог-чалавек, і як асвячальны Дух Святы, той, хто прыходзіць нам на дапамогу. Для нас не толькі з'яўляецца важным, якія ёсць адносіны ў Найсвяцейшай Троіцы, а тое, што Бог нас любіць і жадае нас збавіць і асвяціць, што прагне сам даць нам сябе. Першы раз пра Святую Троіцу нам расказалі не ў касцёле, і нават не на катэхезе, але ў нашых дамах. Менавіта ў нашых дамах нашыя матулі, бабулі, таты і дзядулі вучылі нас адной самай, можна сказаць, кароткай малітве, але самай глыбокай. Менавіта знаку крыжа. У гэтым знаку знаходзіцца ўся тэалогія, ўся біблістыка і ўсе астатнія навукі. Это самая кароткая малітва, як я ўжо сказаў.
але і таксама яна мае вельмі глыбокі сэнс. Як усе ведаем, пачынаецца яна ад слоў у імя Айца. Калі молімся гэтай малітвай, то пачынаем ад свайго чала, ад свайго лба. Гэта пачатак дзеяння, нашыя думкі, наша галава. Там хаваюцца сапраўдныя нагілі. Езус кажа, што веры, даверы і блізкасці таксама на вопыце Божай апекі. Гэты вопыт можна параўнаць з даверам, якім дзіця адносіцца да любячых бацькоў, да мамы і таты. Дзіцяці нават не прыходзіць у галаву, што бацькі хочуць зрабіць яму нешта дрэннае. Таму без бунту, без нейкіх пытанняў, хоць бывае па-рознаму, выконвае загады бацькоў. Аднак тут ідзе гаворка не толькі пра выкананне загадаў, але пра давер і пра любоў, якія з'яўляюцца падмуркам адносінаў дзіцяці да бацькоў. Дарагія браты і сёстры, калі сёння стаю перад вамі ў гэту урачыстасць Тройцы Найсвяцейшай, хачу таксама падзяліцца тым, што з'яўляецца для мяне самым вялікім дарам і адначасова вялікім цудам і вялікай адказнасцю у маім жыцці. Это дар святарства. Ведаеце, не заўсёды хацеў быць святаром, не заўсёды думаў, што, можа, пайду ў семінарыю, і вось калісьці там пра 7 гадоў гэтай вучобы, практык розных, можа, стану каля алтара Божага і буду ахвяроўваць святую імшу. Было па-рознаму ў маім жыцці, некія думкі і сумневы, усяго хватала. Але Бог, ён далікатны. Бог, ён кажа ў цішыні. І ціха ён стукаў да майго сэрца, да мяне. І ведаеце, крыху забегаючы наперад, кожны неопрэсбітар, святар, якога толькі пасвенцілі, робіць вось такія пэўныя абразкі. І на гэтых абразках размяшчае такой дэвіз свайго святарства. І неяк невыпадкова, я думаю, выбраў такі дэвіз «Тут я, бо ты клікаў мяне». Гэта словы маладога Самуэля. Это цытата з першага паслання Самуэля, 3 глава, 5 верш. Менавіта Бог клікаў маладога Самуэля. Хлопца, які сумняваўся, які не хацеў, можа, не мог паняць, хто там яго кліча, але даверыўся і адказаў Богу так. Сёння я з'яўляюся неопрэсбітарам, святаром, маладым, толькі учора ўжо было тыдзень майго святарства. І што гэта значыць? Гэта значыць, што святарства для мяне і ўвогуле не з'яўляецца часовай працай або нейкім пэўным хобі. Гэта не 8 гадзін у дзень, а потым всё, дзенькуе, да пабачэння я пашоў. Гэта не так. Калі біскуп усклаў на мяне рукі і калі ускладаў рукі на ўсіх святароў, то ў нашу душу сышоў Дух Святы і паставіў такую пячатку святарства, якая ніколі не знікае. І, як кажуць тэолагі, палічыў, выбраў, паклікаў, трымае ў руках самога Бога. Гэта не з'яўляецца ці маёй заслугай, ці заслугай іншых святароў, але гэта дар. Дар Бога, гэта плён і ласка Хрыста. І таксама дзеянне Духа Святога, якія ў Тройцы адзінай такім чынам працягваюць збаўляць свет. І таксама хацеў бы звярнуцца да вас з такім пытаннем. Ці, можа, думалі, што, можа, хтосьці з вашай парафіі, з нашай парафіі хтосьці пойдзе ў семінарыю. Можа, хтосьці чуе гэты голас паклікання, але баіцца адказаць. Можна толькі уявіць, якую радасць мае маці, калі яе сын становіцца святаром. Напрыклад, мая маці першыя паўгады, можна сказаць, што кожны дзень яна плакала, калі я ей там званіў з Мінска яшчэ. Але потым я бачыў, якая яна была радасная, якую яна мае, можа гонар, можа такую радасць за мяне. І таксама я хацеў бы заклікаць усіх вас аб тым, каб маліліся аб новыя пакліканні да семінарыі, да святарства,
аб пакліканні да манаскага жыцця, да місійнай паслугі, таму што можна шмат чаго казаць, але вера без учынкаў мёртвая. Таксама і тут можна казаць, што мала святароў, не хапае, але калі мы не будзем маліцца, то адкуль ж яны возьмуцца? Таму заклікаю вас, дарагія парафіяне, маліцеся аб новыя святыя, святарскія пакліканні. Няхай всемагутны Бог у Тройцы адзіны пачуе нашыя малітвы і выслухае іх. Амен. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny i Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawę Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy. z nami. Ciebie prosим. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за ўсю нашу парафію. Просім усімагутнага Бога, каб адарыў нас патрэбнымі дарамі, сіламі і ласкамі у змаганні з грахамі, цяжкасцямі і таксама благаславіў на тое, каб мы былі святымі. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Божа наш Ойче, дай нам Духа Святога, Духа любові, Духа Твайго Сына, які жыве і валадарыць на вякі вечныя. Amen. Być bliżej Ciebie chcę, o Boże mój, z Tobą przez życie lżej, nie z krzyża znój. Ty w sercu moim trwasz, z miłością Stwórcy ziem, tulisz w ojcowski płaszcz, chroniąc mnie w nim. Ty w sercu moim trwasz, z miłością Stwórcy ziem, tulisz w ojcowski płaszcz, chroniąc mnie w nim. Być bliżej Ciebie chcę na każdy dzień, za Tobą życiem swym iść jako cień. Daj tylko, Boże, dusz, obecność Twoją czuć, myśl moją pośród burz na Ciebie zwróć. Daj tylko, Boże, dusz, obecność moją czuć, myśl moją pośród burz na Ciebie zwróć. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Panie nasz Boże, uświęć nasze dary, nad którymi wzywamy Twojego imienia. I przez tę ofiarę uczyń nas samych wieczystym darem dla Ciebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z Wami. І з Духом Твоїм. W górę serca. Зносимо є до Пана. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Годне то і справедливе. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie, Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, Ty z jednorodzonym Synem Twoim i Duchem Świętym jednym jesteś Bogiem, jednym jesteś Panem, nie przez jedność osoby, lecz przez to, że Trójca ma jedną naturę. W cokolwiek bowiem dzięki Twemu objawieniu wierzymy o Twojej chwale. To samo bez żadnej różnicy myślimy o Twoim Synu i o Duchu Świętym, tak iż wyznając prawdziwe i wiekuiste bóstwo, wielbimy odrębność osób, jedność w istocie i równość w majestacie. Majestat ten chwalą aniołowie i archaniołowie, cherubini i serafini, którzy nie przestają powtarzać codziennie jednym głosem, wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, lamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twojego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych
braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcień imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, śmiluj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, śmiluj się nad nami. Baranku Panie Jezu Chryste, niech przyjdzie Boży, z krwi Twojej, nie który ściągnie gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Nie jest godna, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Witaj pokarmie, w którym niezmierzony nieba i ziemię Twórca
świecie, co jedno smakuje, w tym się znajduje. Witaj rozkoszny z ogrodu rajskiego, drzewo owocu pełne żywiącego. Kto cień skosztuje, śmierci się nie boi, choć nad nim stoi. Witaj jedyno serc ludzkich radości, witaj strapionych wszelka łaskawości. Ciebie dziś moje za słodkie szukają, k Tobie wolają. Witaj pokarmie, w którym niezmierzony nieba i ziemię Stwórca je zamkniony. Witaj napoju zupełnie gaszący umysł pragniący. Tak, еще. Dominus Spiritus est, Spiritus autem vivificat, Spiritus autem vivificat. Dominus Spiritus est, Spiritus autem vivificat, Spiritus autem vivificat. Dominus Spiritus est, Spiritus autem vivificat, Spiritus autem vivificat. Dominus Spiritus est, Spiritus autem vivificat, Spiritus autem vivificat. Módlmy się. Panie nasz Boże, niech nam posłuży do zbawienia duszy i ciała przyjęcie tego sakramentu i wiarę wiekuistą w Świętą Trójcę oraz nierazdzielną jedność przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Дорогі ксьондз Приміціянт Віталій, сердечно вітаємо вас у нашій парафії. Дякуємо за святу імшу, яку ви целебравали у інтенції нашої супольності. Нехай Господь щодро узнагородить вас за ваш ахвярний вибір, а Маті Божия заўсёды ахоўвае на святарскай дарозе. Жадаем моцнай веры, невычерпнай любові і Божай апекі ў кожны дзень. Няхай ваше святарскае сэрца будзе поўнае ласкі, а словы агнём веры для іншых. Шмат гадоў плённага і шчаслівага служэння Касцёлу.
паслухаем парафіяльныя аб'явы. Можа, яшчэ парадак наступны будзе. Цяпер будзе выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту. Памолімся словамі літаніі да Маці Божай на заканчэнне маёвага набажэнства, а пасля эўхарыстычнага благаслаўлення не расходзімся, ксёндз Віталій удзеліць усім яшчэ спецыяльнага прэміцыйнага благаслаўлення. Адразу будзе ад алтара, і потым становімся ўсе так, як да камуніі. Дагаварыліся? Дагаварыліся. Слухаем парафіяльныя аб'явы. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у панядзелак успамін святога Юстына Мучаніка. Таксама гэта міжнародны дзень абароны дзяцей. У гэты дзень мы распачнем чэрвеньскае набажэнства да Найсвяцейшага сэрца Езуса Хрыста, якое будзе адбывацца ў нядзелю і святы пасля святой імшы а гадзіне 10, а ў буднія дні пасля святой імшы раніцай і ўвечары, у суботу толькі раніцай. У аўторак 3-го ўспамін святога Караля Луангі і паплечнікаў мучанікаў. У чацверг урачыстасць Найсвяцейшага цела і крыві Хрыста. Гэта абавязковая урачыстасць, гэта значыць, што мы маем паўстрымацца ад цяжкай працы і маем абавязак удзельнічаць у святой імшы. Святыя імшы ў нашым касцёле ў гэты дзень а гадзіне 8, 10 і 18. Пасля святой імшы а гадзіне 18 адбудзецца працэсія Божага цела вуліцамі нашага горада. Маршрут будзе наступны. Выходзім з касцёла, ідём па вуліцы Савецкай да магазина Санта і далей па вуліцы Усходняй. Алтарыкі падрыхтуем. Першы каля музея, другі каля аптэкі, трэці перад мастом, чацвёрты ў двары дамоў нумары 19, 17, 21 і 23 на вуліцы Усходняй. Мае дарагія, хто жыве недалёка тых месцаў, дзе будуць алтары, запрашаем у 14:00, каб дапамагчы падрыхтаваць алтарыкі. Калі ласка, пачуйце гэтае запрашаем як абавязак і адказнасць, таму што гэта наша працэсія, наша сведчанне, нашай веры, і гэтыя алтарыкі мы павінны зрабіць, а не чакаць, пакуль хтосьці зноў ж такі нас абслужыць, і мы толькі прыйдзем шчыра памолімся. Не, трэба паўдзельнічаць і пачуцца за гэта адказным. Таксама заахвочваем жадаючых несці харухвы і стужкі паўдзельнічаць у працэсіі. Асаблівы спосаб запрашаем на гэтую працэсію прыняць у ёй удзел першакамунійных дзяцей. Таксама гэта першы чацверг месяца інтэнцыя вячэрняй святой імшы аб пакліканнях. З 4 па 11 чэрвеня будзе трываць актава урачыстасці Божага цела. У пятніцу успамін святога Баніфацыя, біскупа і мучаніка, і таксама гэта першая пятніца месяца набажэнства да сэрца Езуса Хрыста. У суботу, першая субота месяца, у нядзелю, таксама першая нядзеля месяца адарацыйная, пасля святой імшы а гадзіне 10 эўхарыстычная працэсія, пасля імшы а гадзіне 8 выставленне Найсвяцейшага сакраменту і адарацыя да гадзіны 10. У чацверг святая гадзіна ад 23 да паўначы. З наступнай нядзелі, пачынаючы ад 8 чэрвеня, вячэрнія імшы у нашым касцёле будуць цэлебравацца ў буднія дні а гадзіне 18:30, на паўгадзіны пазней, таму што неаднойчы звярталіся людзі, якія працуюць да 18, што не могуць, не пападаюць. Калі ласка, 18:30 сардэчна запрашаем. Прыпамінаю, ад 8 чэрвеня. Найбліжэйшую нядзелю яшчэ будзем у стандартным рэжыме. 5 чэрвеня пры касцёле з гадзіны 14 да 17 будзе арганізавана свята з забавамі для дзяцей, якія ўдзельнічалі ў гэтым годзе ў катэхезе. У нядзелю 7 чэрвеня у нашай дыяцэзы адзначаецца Дзень бацькі. Традыцыйна у гэты дзень адбываецца пілігрымка бацькоў, мужчын і хлопцаў нашай парафіі да Маці Божай суцяшальніцы засмучаных у барунах. Пілігрымка распачнецца ў нядзелю 7 чэрвеня а гадзіне 7:30, адмысловая святая імша ў барунах за нашых бацькаў у 15:00. Сардэчна запрашаем
на гэтую імшу ўсіх памаліцца. Так, як ужо ўзгадваў у тую нядзелю, дзядуля і бабуля дзяўчынкі Златы Заяц, 12 год, просяць аб дапамозе ў зборы сродкаў на аперацыю, якая каштуе 350 тысяч еўра. Злата хварэе на набытую апластычную анемію цяжкай формы. Калі хто жадае дапамагчы і скласці ахвяру, можна будзе гэта зрабіць. Пры выйсці з касцёла будуць стаяць міністранты з пушкамі. У парафіяльным кіоску можна набыць чарговы нумар газеты «Слова жыцця». Дзякуем за ахвяраванні, якія складаеце на патрэбы нашага касцёла і нашай парафіі, а таксама якія прыносіце на плебанію для святароў. Няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. Да сакраменту сужанства ў нашай парафіі рыхтуюцца Еўген Жданович і Анастасія Ашмяны, Алексей Асінскі і Зарына Корзун Ашмяны, Васіль Сідарович і Караліна Яшевіч Ашмяны, Дмітрий Чыстабаев, Анастасія Размысловская, Ашмяны, Артем Жуковский и Марта Савицкая, Ашмяны, Вадзім Великарод, Ашмяны и Татьяна Янушкевич, Повішні. Усе аб'ява трэція. Хто б ведаў аб якіх-небудзь перашкодах паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовых душпастараў. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Элеонора Ефімова, 62 гады, Віктор Завадскі, 66 гадоў, Алена Сенкевич, 41 год, Генавефа Ізбіцкая, 92 гады, Мікалай Сакович, 72 гады, Сергей Голуб, 51 год. Вечны адпочынак рачым даць пане. А światłość wiekuista niechem świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Даверым новараспачаты тыдзень і ўсю нашу парафію Маці Божай, у асаблівы спосаб памолімся, давяраючы Маці Божай за ксяндза Віталія. По Твоя оброна, уцекamy sień święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić, Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Столькі было аб'яваў, жадаю добрага адпачынку сёння і плённага тыдня працы. Перадаю слово для ксяндза Віталія. Літаральна толькі некалькі словаў хацелася б сказаць падзяку ксяндзу пробашчу. Так Бог пакіраваў, што ксёндз Віталій са мной з пачатку семінарыі, і хоць ён у астатнім годзе ўжо не быў маім рэктарам, але так Бог пакіраваў, што я быў на практыцы у ксяндза Віталія. Таму дзякую вам, ксяндз Віталій, што са мной былі, мяне вялі, кіравалі. Дзякуй за запрашэнне на прыміцыю. Дзякуй усім святарам, якія працуюць у гэтай парафіі, за іх малітву. Дзякуй сёстрам законным. І, канешне, дзякуй вам, дарагія браты і сёстры, за тое, што прыйшлі, за тое, што мы маглі разам маліцца. Дзякуй вам за вашыя малітвы. Таксама, калі хто будзе каля Іўя, то запрашаю на каву, бо біскуп Уладзімір так мяне прызначыў, што буду працаваць у Іўі. Таму, калі хто будзе радам, блізка Іўя, то заўсёды запрашаю. Цяпер будзе выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту. O zbawcza hostio, modności, co ludo niebios wiedziesz bram, znój srogi ręka wiernych ci, daj siłę pomoc ześlij nam jednego
Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święto Panna nad Panami, Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, Matko miłosierdzia, módl się za nami. Matko łaski Bożej, Matko nadziei, módl się za nami. Matko nieskalana, Matko najczystsza, módl się za nami. Matko dziewicza, Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, Matko przydziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, przyczyną naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, różo duchowna, módl się za nami. Wieża Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, współbożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, królowo patriarchów, módl się za nami.
nami, Królowo męczenników, Królowo wyznawców, módl się za nami, Królowo dziewic, Królowo wszystkich świętych, módl się za nami, Królowo bez mazy pierworodnej poczęta, Królowo w niebo wzięta, módl się za nami, Królowo różańca świętego, Królowo rodzin, módl się za nami, Królowo pokoju, Królowo Polski, módl się za nami, Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, przepuść nam, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam, sługom swoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy, uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa, Pana naszego, Amen. pod Twoją obronę. Ciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić potrzebnych naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panna chwalebna, błogosławiona, Pani nasza, Downiczko nasza, Pośredniczko nasza, Wczycielko nasza, Synom swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, Synowi nas oddawaj. Pomnij o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. To ufnością ożywiony do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko biegnę, do Ciebie przychodzą, przed Tobą jako grzesznik placzący stają. O Matko Słowo, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas. To dla zmysłów niepojęte, niechaj pełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, hołd wieczysty nieśmy dni, niech podaje wiek wiekowi, hymn triumfu dzięki czci, a równemu i duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki.
Дай нам тако чтё утача святе таємницы тела и крви Твоей, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Wielbię w Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Wielbię w Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Wielbię w Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Теперь отбудется промиционное благословление. Пан з вами. I z duchem Twoim. Молимся. Боже, який праз Духа Святого улив у серці Твоих верных дар любови, учини, каб усе, за кого молимся, тешилися Твоим благословлением, а так само любили Тебе з усіх сил и верно заховували Твои заповеди. Праз Христа, Пана нашего. Amen. Благословление святоров. Нехай помножить у Табе ласку Духа Святого, нехай Пан помножить у Табе ласку Духа Святого, атрыманую праз ускладанне рук, каб Ты быў годным слугою Христа і верным распарадчыкам Божых таямніц. Нехай Бог адорыць Цябе доўгім жыццём і ласкаю вытрываласці, каб Ты мог добра закончыць цяжар святацкага жыцця, падтрыманы дапамогою нашага Пана Езуса Христа, які жыве і валадарыць на вякі вечныя. Amen. Благословление консекрованных особов. Няхай Бог сваім благословленнем учыніць, каб вы хваліліся толькі крыжам Пана нашага Езуса Христа, праз якога свет укрыжаваны для вас, а вы для свету. Няхай Пан, якому вы абяцалі верна служыць, сам будзе вашай узнагародай.
Amen. Благословлення ўсіх асобаў. Благословлення Бога Усемагутнага няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды у імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Gdy klęczę przed Tobą, modlę się